W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z Duchem Twoim. Дорогие браты и сестры, сегодня збираемся у касцеля на супольную Эўхарыстыю, каб святкаваць урачыстасць найсвяцейшай Панны Марыі Астрабрамскай, маці міласэрнасці, галоўнай заступніцы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Некалі у далёкім XVI веку біскуп віленскі Войцех Табар павесіў над так званай острай брамай у Вільні образ Маці Божай. І калі пачаліся цуды, калі людзі пачалі атрымліваць ласкі за заступніцтвам Маці Божай, таксама збудавалі капліцу, а образ укаранавалі. Святы папа Пій X дазволіў на спецыяльную святую імшу у гонар найсвяцейшай Панны Марыі, маці міласэрнасці. Менавіта сёння фармулярам гэтай святой імшы мы будзем разам маліцца на супольнай парафіяльнай Эўхарыстыі. Сённяшняя святая імша, у якой мы ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі ўсіх парафіян. Таксама сёння ў нас вялікая радасць у касцеле, асабліва ашмянскай парафіі, таму што праз ласку святога хросту да супольнасці членаў касцёла паўсюднага і нашай парафіі далучацца новыя сябры. Дарагія бацькі, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Чаго просіце ў касцёла Божага для вашых дзяцей? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашых дзяцей, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхоўваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? Ці ўсведамляеце? Бацькі хросныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязкі? Сафія і Давід, хрысціянская супольнасць прымае вас з вялікай радасцю. Я ад яе імя пазначаю вас знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Boże, okaż pomoc Twojemu ludowi, aby oddając cześć Najświętszej Maryi Panny Matce Miłosierdzia, przez jej wstawiennictwo uzyskał Twoje miłosierdzie.
Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги приповістів Соломона. Так каже мудрость Божа. Пан створив мене на початку шляху свого, перед діями своїми спредвеку. От веку я була установлена, от початку перед створенням землі. Я народилася, коли не було ще ні бездані, ні криниць повних води. Перш, чим були поставлені гори, раней за пагорки я народилася. Калі яшчэ не стварыў ён ні зямлі, ні палёў, ні першых пылінак сусвету. Калі ўмацоўваў нябёсы, я была там. Калі крэсліў скляпенне над паверхняю бездані, калі ўсталёўваў уверсе аблокі, калі мацаваў крыніцы бездані, калі вызначаў межы мору, каб воды не выходзілі па-за берагі яго. Калі закладваў асновы зямлі, тады была пры ім, як майстар. Была штодня яго упадабаннем. Весялілася перад яго абліччам увесь час. Весялілася на зямным коле яго. І радасць моя была з чалавечымі сынамі. Гэта Слова Божае. Witaj Królowo, Matko miłosierdzia. Witaj Królowo, Matko miłosierdzia. Tron Twój, Boże, trwa na wieki, Берлом справедливым берло Твego Królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z ofiru stoi po Twojej prawicy. Witaj Królowo, Matko miłosierdzia. Posłuchaj, córka, spojrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego Ojca. Król pragnie Twego piękna, On Twoim Panem, oddaj Mu poklon. Witaj Królowo, Matko miłosierdzia. Córa królewska wchodzi pełna chwały, odziana w złotoglów. W szacie złożystej prowadzą ją do króla, za nią prowadzą do Ciebie dziewicy jej druhny. Witaj Królowo, Matko miłosierdzia. Читание послания святого апостола до Тита. Умилованное, коли ж объявилася добрыня и человеколюбство Бога, Збаўцы нашага, Ён не дзеля учынкаў справедливости, якія мы учинили, але паводле милосердности сваёй збавіў нас праз купель, адраджэнне і аднаўленне Святым Духам, якога шчодра выліў нас праз Jesúsa Христуса, Збаўцу нашага, каб апраўданыя ягоныя ласкаю мы сталі паводле надзеі, спаткаемцамі вечнага жыцця. Гэта Слово Божие.
ласки пълна Пан с тобой, благословенности между невестами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час Бог паслаў анёла Габрыэля у горад Галілейскі, які называўся Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл увайшоў да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў яго і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. І вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі яго. І валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарству яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі ж я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Эльжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй. І ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай. Бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дарагія браты і сёстры, як ужо пачулі на пачатку святой імшы некалі, віленскі біскуп Войцех павесіў образ Маці Божай на браму. Што гэта за брама? Калі мы прыедзем у сучасны Вільнюс і убачым гэтую браму, яна дзесьці там у сярэдзіне горада, праўда? Якосці там можна пахадзіць і знайсці тую браму, недалёка ад вакзала. Але некалі гэта была брама горада. Вільня мела прывілей пабудаваць абарону. На адной з брамаў уваходу ў горад біскуп павесіў вобраз Маці Божай, як бы давяраючы яе апецы ўсіх тых, хто ў гэты горад будзе ўваходзіць. І як бы давяраючы яе таксама апецы тых, хто будзе падыходзіць да гэтага гораду з злымі намярэннямі, каб яна не толькі благаславіла тых, хто ўваходзіць, але і бараніла ад тых, хто прыходзіць са злом, з нянавісцю. Ён фактычна даверыў жыццё гэтага гораду Маці Найсвяцейшай, яе заступніцтву, яе апецы, яе абароне. І, мае дарагія, сёння, калі мы чулі літургію слова, на пачатку мы пачулі чытанне з кнігі прыпавесцяў Саламона. І так кажа мудрасць Божая. Касцёл як бы укладае гэтыя словы Божай мудрасці у вусны Найсвяцейшай Панны Марыі.
Касцёл прагне, каб мы слухалі гэтай мудрасці, якая давярае сваё жыццё Богу і Найсвяцейшай Панне. Сёння мы святкуем урачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі, галоўнай міласэрнасці, галоўнай заступніцы Гродзенскай дыяцэзы. Мы таксама можам сказаць, што і наш гродзенскі біскуп некалі даверыў апеку над усёй нашай дыяцэзай Маці Божай міласэрнасці. У нас яна асабліва знаная, таму што яна тут вельмі побач, праўда? Можна сказаць так, на выцягнутую руку. Я памятаю, моя бабця мне распавядала, што некалі ў Вільню пяшком хадзілі, праўда, на урачыстасць Маці Божай. Я так прыкіну, думаю, Боже ж мой, где тая Вільня? Як туды пяшком? А хадзілі пяшком, таму што гэта вельмі блізка. І менавіта некалі біскуп Гродзенскі таксама даверыў апецы Маці Божай, якая тут побач з намі, якую мы ўсе ведаем, якой мы таксама ходзім і давяраем. Ну, можа, цяпер больш складана, бо мяжа, вось такое жыццё яно нашае. Бо гэтыя палітычныя ўклады таксама уплываюць на нашу веру, але тым не менш мы ведаем, што гэта наша Маці Божая, якой мы давяралі і нашыя бацькі і продкі ў пакаленнях свае радасці, турботы, клопаты, занасілі просьбы і, напэўна, таксама атрымлівалі за яе заступніцтвам ласкі. Тыя, хто быў у вострай браме, бачылі, напэўна, тыя непералічаныя вота, якія знаходзяцца ў капліцы Маці Божай міласэрнасці, якія сведчаць пра тое, што праз Марыю Бог абфіта удзяляе чалавеку ласкі. Мае дарагія, вобраз Маці Божай Астрабрамскай – гэта вобраз Маці міласэрнасці. Яна як бы яўляе нам яшчэ Бога, які знаходзіцца на гэтым вобразе ва ўлонні Найсвяцейшай Панны Марыі. Бога, які у галоўным яго атрыбуце міласэрнасці. Што такое міласэрнасць? Гэта любоў і прабачэнне. У сённяшнім другім чытанні мы пачулі, што ён не дзеля ўчынкаў справядлівасці, якія мы ўчынілі, але паводле сваёй міласэрнасці збавіў нас праз купель адраджэння і аднаўлення ў Духу Святым. Бог праз хрост збавіў нас не дзеля нашых учынкаў, а дзеля сваёй міласэрнасці, дзеля сваёй любові, у якой ён прагне прабачаць. І менавіта сёння вобраз Маці Найсвяцейшай адкрывае нам галоўную прыкмету Божай любові. Бог любіць нас ні за што. Бог любіць нас не за нашы ўчынкі, не за нашу справядлівасць. Бог любіць нас, таму што Ён нас любіць. Больш таго, Ён нават калі мы аказваемся Яму невернымі, гатоў прабачаць. І ў гэтым істота Божай міласэрнасці. У гэтым істота Божай любові, які не за тое, што мы нешта ўчынілі, што мы нешта зрабілі. Нам часам здаецца, нам хацелася б, можа, так. Ну, вось мы тут намаліліся, ружанчыкаў надгаварывалі таго, і таму Бог нас любіць. Не. Як Святое Пісанне кажа, Бог нас любіць, полюбіў тады, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. І гэта найважнейшая прыкмета Божай міласэрнасці, любові, якая даецца задарма і якая умее прабачаць. І сёння, як бы гэтая мудрасць Божая, пра якую мы пачулі ў першым чытанні, нам кажа, услухайцеся. Праз вусны Марыі услухайцеся ў гэтыя словы. Даверце сваё жыццё Богу. Будзьце да Яго падобнымі. Давяраючы сваё жыццё Найсвяцейшай Панны Марыі, яна запрашае нас, каб мы наследавалі Бога ў Яго міласэрнасці. Каб мы былі міласэрнымі ў гэтым свеце. Каб мы былі інструментам, які Бог выкарыстоўвае, тую прыладу, каб сведчыць пра сваю прысутнасць у свеце.
Маці міласэрнасці гаворыць нам пра міласэрнага Бога дзеля таго, каб мы былі міласэрнымі. Каб людзі, якія не вераць, людзі, якія знаходзяцца здаля ад касцёла, якія нічога не чулі пра добрую навіну, гледзячы на нашае жыццё, бачылі міласэрнага Бога. Таму што бачылі сярод нас любоў, якая ўмее прабачаць. Мае дарагія, гэта галоўны фундамент жыцця. Любіць і ўмець прабачыць. Любіць другога чалавека і ўмець прабачыць, калі ён памыляецца. Таму што і мы таксама памыляемся. І кожны з нас гэтай міласэрнасці чакае. І негдзе ў Святым Пісанні мы можам прачытаць словы: калі вы не прабачыце, то і вам Бог не прабачыць. Мае дарагія, углядаючыся сёння у постаць Найсвяцейшай Марыі Панны Вострабрамскай, няхай гэтая мудрасць, якой яна сёння з намі дзеліцца, будзе таксама мудрасцю нашага жыцця. Каб мы, як некалі біскуп Віленскі, умелі даверыць сваё жыццё Маці Божай. Каб, услухоўваючыся ў яе словы, так як яна некалі на вяселлі ў Канні Галілейскай, пачулі: зрабіце ўсё тое, што ён вам скажа. І, убачыўшы міласэрнага Бога, мы пастараліся быць міласэрнымі. Аман. Яшчэ, можа, такая невялікі дадатак. Вельмі цікава, што у нас сёння двое дзетак да хросту. Вось, аднаго завуць Давід, якое імя атрымае на хросце, другую Сафія. Сёння ў літургіі слова мы пачулі пра трон Давіда і ў першым чытанні пра мудрасць, якая па лаціне гучыць як Сафія. Будуць важнымі людзьмі ў касцеле. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрнымі да гэтых дзяцей, якія прымуць ласку святога хросту, да іх бацькоў, хростных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у таямніцы Тваёй смерці і ўваскрашэння Ты праз хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў да святога касцёла. Цябе просім. Молімся праз хрост і канфірмацыю, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў іх вернымі вучнямі і сведкамі Твайго Евангелія. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў іх да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам хрысціянскай веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і у Тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку святога хросту. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, святы Яне Хрысціцелю, маліся за нас. Святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, святая Сафія, святы Давідзе, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты вызваліў гэтых дзяцей ад першароднага граху, учыніў іх святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Няхай абараняе вас моц Хрыста Збаўцы, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтых дзяцей новым жыццём з вады і Духа Святога.
Божа, нябачнай моцай ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы праз сакраментальныя знакі. На працягу гісторыі збаўлення ты падрыхтаваў ваду, табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету твой дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу ты даў нам вобраз адраджэння, бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, ты ўчыніў, што сыны Абрагама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Ярдану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з якого боку пралілася кроў і вада. Пасля свайго з мёртвых паўстання ён наказаў вучням: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Узглянь на касцёл свой і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на тваё падабенства і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэту ваду сыйдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Христом у смерць, з ім таксама паўсталі да новага жыцця, які з Табою жыве і ва ладнасці Духа Святога. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесеныя вамі дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і власны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста. Бо гэта вера касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Пытаюся кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы каталіцкі касцёл, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, васкрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Бацькі і хросныя, ці хочаце, каб Сафія і Давід прынялі хрост у веры касцёла, якую мы усе разам толькі што вызналі?
Усемагутны Бог Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў вас з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да яго народа, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Софія і Давід, вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых, з дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце яе незабруджанай у жыццё вечнае. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Остробранска, Пані, Ти ж нашом надією, нашом Ти ж кролем і найліпшим матом. Спójrz на наше місто і на наші вёски, не з милості Твоєї слине народ цілий. Спójrz на наше місто і на наші вёски, не з милості Твоєї слине народ цілий. Вийшло пекен млодіж і невинні дятки, ближче не вижекли своей небеской матки. Нет и Kościół święty, dzieło Twego Syna, u Bożego tronu, zbiera Twa przyczyna. Niech i Kościół święty, dzieło Twego Syna, u Bożego tronu, zbiera Twa przyczyna. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Boże, Ty przez przedziwną wymianę darów dokonującą się w tej ofierze czynisz nas uczestnikami swojej boskiej natury. Spraw łaskawie, abyśmy poznając dzięki szczególnej pomocy Najświętszej Maryi Panny Twoją prawdę, stosowali do niej swoje życie przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim Górę serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, i abyśmy Ciebie wielbili, błogosławili i wysławiali, obchodząc uroczystość Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa wydała światu przedwieczną światłość naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich razem z nimi, wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twoje. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła
i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posieleni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami, męczennikami, ze świętym Michałem, Archaniołem, świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemię, więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Umocnij wierności nowoochrzczonych, którzy dzisiaj zostali włączeni do Twojego ludu i przez odradzające obmycie spraw, aby nieustannie rozwijało się w nich nowe życie. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. Miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Módlmy się. Po usileniu tak wielkim darem prosimy Cię, Boże, spraw, abyśmy przez stawiennictwo Najświętszej Rodzicielki, Twojego Syna, korzystali z łaski dającej zbawienie i nigdy nie przestawali Cię wielbić przez Chrystusa Pana naszego. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Мае дарагія, сёння ўрачыстасць Маці Божай, міласэрнасці Маці Вастрабрамскай, галоўнай заступніцы Гродзенскай дыяцэзы, таму ўсіх віншую са святам. Яшчэ раз віншую бацькоў і хросных з хростам іх дзяцей. Прымаюць на сябе вялікую адказнасць выхавання, таму няхай будуць для іх добрым прыкладам хрысціянскай веры. На гэтым тыдні прыпадаюць наступныя святы і ўспаміны ў літургіі касцёла. У панядзелак, 17 лістапада, ўспамін святой Эльжбеты Венгерскай, законніцы. У чацверг, 20 лістапада, ўспамін святога Рафала Каліноўскага, святара. У пятніцу, 21 лістапада, ўспамін ахвяравання Найсвяцейшай Панны Марыі. У суботу, 22 лістапада, ўспамін святой Цыцыліі Панны і мучаніцы, апякункі касцёльнай музыкі. У гэты дзень памятаем памаліцца за тых, хто ўпрыгожвае літургію спевам, асабліва за нашыя хоры і за арганістак. У чацверг святая гадзіна ад гадзіны 23 да паўначы. У наступную нядзелю урачыстасць Езуса Хрыста, валадара сусвету. Традыцыйна гэта семінарыйная нядзеля. У гэты дзень молімся за выхавальнікаў, выкладчыкаў і семінарыстаў нашай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Ахвяры, якія будзем збіраць, будуць прызначаныя на патрэбы нашай семінарыі. У наступную нядзелю святая імша а гадзіне 14 у капліцы ў Гародніках. У парафіяльным кіёску можна таксама набыць календары на наступны год. Словы падзякі за ўсе ахвяраванні, якія складаеце на патрэбу нашага касцёла і нашай парафіі. Няхай добры Бог узнагародзіць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні адышлі да Пана нашыя парафіяне. Андрей Юшкевіч, 46 гадоў, Тэрэса Падгайская, 79 гадоў, Валянціна Яцукевіч, 75 гадоў, Тадэвуш Вінскоўскі, 67 гадоў, Зыгмунд Кайдановіч, 87 гадоў, Яніна Бусловіч, 89 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць Пане. Даручым новораспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Częstochowskiej. Po Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu. Jeszcze забыўся сказаць, што ў наступную нядзелю да нас клерык семінарыі прыедзе, каб мы маглі паглядзець, што яны жывыя, ёсць, вось там вучацца і будзе разам з намі маліцца. І таксама эканом прыедзе, якога мы ўсе добра ведаем. Ведаеце, хто такі? Ведаеце, ксёндз Валера будзе таксама. Жадаю ўсім добрага адпачынку сёння і таксама плённага тыдня працы. Прыміце Божае благаслаўленне. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. My chcemy Boga.